У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сёння касцёл азначае ўспамін святога Барнабы, апостала. Перапросім Бога за наши грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасла нас здараві скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Хрысте, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваручайца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Добры Божа, Ты паслаў навяртаць паганскія народы святога Барнабу, поўнага веры і святога Духа, учыні, каб Твой касцёл словам і прыкладам пашыраў Евангелле Хрыста, якому верна служыў апостал, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне другога паслання святого апостола Паўла да карынцянаў. Браты, такі давер мы маем праз Хрыста да Бога не таму, што мы здольныя думаць нешта ад сябе, але здольнасць наша ад Бога, які даў нам магчымасць быць слугамі новага запавету, не літары, але духа, бо літара забівае, а дух ажыўляе. Калі ж служэнне смерці, выразнае літарамі на камянях, адбывалася ў славе, так што сыны Ізраіля не маглі глядзець на аблічча Маісея з прычыны мінучай славы аблічча ягонага, то наколькі ж большае ў славе павінна быць служэнне духа. Бо калі служэнне асуджэнню слава, то тым больш пераўзыходзіць славою служэнне справядлівасці. Бо ў гэтым выпадку праслаўленне не мае славы ў параўнанні з цяперашняй нязмернай славай, бо калі мінучае слаўнае, то нашмат больш слаўнае тое, што трывае. Гэта Слова Божае. Ты найсвяцейшы, Божа наш і Пане. Найсвяцейшы Божа. Ты найсвяцейшы, Божа наш і Пане. Ты найсвяцейшы. Узвялічвайце Пана, Бога нашага, пакланіцеся ў падножжа ягонага, бо Ён святы. Святейший. Моисей і Арон сярод яго святароў, і Самуэль сярод тых, хто заклікае імя ягонае. Яны крикалі Пана, і Ён адказаў ім. Божа наш Пане, Ты ім адказваў, Богам літасцівым Ты быў для іх, але караў іх за правіны іхнія. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя.
Навучы мяне сцежкам Тваім, Пане, вядзі мяне ў праўдзе Тваёй. Пан з вамі. Чытанне святога Євангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Не думайце, што я прыйшоў адмяніць закон ці прарокаў. Не адмяніць прыйшоў я, але выканаць. Бо сапраўды кажу вам, пакуль не праміне неба і зямля, ніводная йота, ніводная рыска не знікне з закону, пакуль не збудзецца ўсё. Таму, калі хто парушыць адну з гэтых найменшых запаведзяў і навучыць гэтаму людзей, той найменшым назавецца ў валадарстве нябесным, хто ж выканае і навучыць, той вялікім назавецца ў валадарстве нябесным». Гэта слова Пана. Праз заступніцтва святога Барнабы, апостала, просім у Хрыста аб патрэбных ласках для ўсіх людзей. Молімся за Божы люд, каб удзел ва Эўхарыстыі ўмацоўваў яго духоўную еднасць. Цябе просім. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб з няспыннага разважання над Божым Словам яны чэрпалі сілы, патрэбныя для адновы рэлігійнага жыцця. Цябе просім. Молімся за ўсе народы зямлі, каб яны жылі ў спакоі і ўзрасталі ў пазнанні Хрыста. Цябе просім. Молімся за тых людзей, якім не хапае сродкаў на жыццё, каб яны атрымалі дапамогу ад заможных людзей. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы ў штодзённым жыцці сведчылі аб ахвярнай любові да бліжніх. Цябе просім. Божа, прымі просьбы Твайго люду і праз заступніцтва святога Барнабы адары нашы дні спакоем, а праз пасрэдніцтва Твайго касцёла вядзі ўсіх людзей да збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Свайго, а таксама на карысць нам. Спрадвечны Божа, асвяці Тваім благаслаўленнем ахвярныя дары, якія мы Табе прыносім. Просім Цябе, напоўні нашае сэрца гарачай любоўю, з якой святы Барнаба нёс паганам
Евангелия Христа, праз Христа Пана нашага. Пан з вами, угору серце, подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ты пабудаваў касцёл на падмурку апосталаў, каб ён быў на зямлі вечным знакам Твоей святасці і сведчыў перад усім светам пра нябеснае валадарства. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Ты святы, Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё воскресенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога,
вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмеліваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. Боже, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакой. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Пане наш Божа, у дзень успаміну святого Барнабы мы атрымалі задатак жыцця вечнага. Дазволь нам калісьці тварам у твар бачыць Хрыста, якога мы прымаем у найсвяцейшым сакраменце, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святы. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михаиле, Kyrie eleison, Христа, почуй нас, Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица, Одине Божа, Серце Єзуса, Сина Отца Спрадвечнага, Серце Єзуса во лоне Девы Маті Духом Святым створенное, Серце Єзуса со Словом Божьим истотно з'єднаное, Серце Єзуса безмежной величи, Серце Єзуса святыня Бога, Серце Єзуса сяліба найвышэйшага, Серце Єзуса доме Божий, брама неба, Серце Єзуса плымнеюче вогнище милости, Серце Єзуса справедливости и любови скарбница, Серце Єзуса доброни и любови полное, Серце Єзуса усіх цнотаў глыбиня бездонная, Серце Єзуса усялякай хвалы найдостойнейшее, Серце Єзуса валадар і з'єднання усіх серцаў, Серце Єзуса, у якім усе скарби мудрості і умілості, Серце Єзуса, у якім уся паўната боства, Серце Єзуса, уподобання Отца Небеснага, Серце Єзуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, Серце Єзуса, прага ад вечных вышыняў, Серце Єзуса, цярплівай і вялікай міласэрнасці, Серце Єзуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Серце Єзуса, крыніца жыцця і святасці,
Серце Єзуса, умилостивлення за грехи наши. Серце Єзуса, наповнене зневагами. Серце Єзуса, злочинствами нашими змучене. Серце Єзуса, послухмяне ажно до смерти. Серце Єзуса, дідой пробитое. Серце Єзуса, криниця усілякого сутяшення. Серце Єзуса, життєю воскрешення наше. Серце Єзуса, супокой і поєднання наше. Серце Єзуса, живая ахвяра за грехи наші. Серце Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Серце Єзуса, надія тих, хто у Тебе помирає. Серце Єзуса, радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Єзу тихий і покорний серцем. Молимся. Усемогутный вечный Боже, узглянь на серце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас, грешных. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй му ім'я Сына Своего Єзуса Христа, який з Тобою живе і володарить на веки вечные. При свяченні роду людського найсвятейшему серцу Єзуса. О Єзу наймилейший откупитель роду людського, узглянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшему серцу Твоему, кабе ще больш з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погаджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавіший, і притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступили від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Поможи, каб як найхудший вернулись яны в батьківський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучился от Тебе, приведи их до пристанку правды и единства веры, каб хутка настала одна учарня и один пастыр. Адры костел Твой беспечную свободою, дай усім народам супокой и згоду, учини, каб на ўсёй зямлі, от краю до краю, один узносіўся голос. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови,
каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.